Спецыяльнага пасланніка прэзідэнта ЗША ў справах Беларусі Джона Коула ў сацыяльнай сетцы X спыталі, ці варта чакаць вызвалення палітвязняў найбліжэйшым часам. Коул адказаў коротка і без падрабязнасцяў. Так, сёлета ў чэрвені на аналагічнае пытанне ён сказаў, што вызваленне палітвязняў варта чакаць найбліжэйшым часам. Раней спецпасланнік Дональда Трампа заяўляў, што яшчэ не скончыў працу ў вызваленні палітвязняў і прасіў не губляць надзеі. Апошняя маштабная хваля вызваленняў адбылася ў сакавіку пасля візіту Коула ў Менск. Тады на волю выйшлі 250 асобаў, зняволеных з палітычных прычынаў. Кіроўца мікрааўтобуса з беларускімі турыстамі, што трапіў у смяротнае ДТЗ ў Грузіі, не меў адпаведных правоў для перавозу такой колькасці пасажыраў. Пра гэта паведамляе пракуратура Грузіі, якая выставіла мужчыне абвінавачанне. Здарэнне адбылося 12 жніўня непадалёк ад горнага курорту Гамізмта. Мікрааўтобус з 19 пасажырамі грамадзянамі нашай краіны рухаўся па горнай дарозе. У нейкі момант ён з'ехаў з праезнай часткі, упаў з абрыву і ўрэзаўся ў дрэва. Загінулі 4 беларусаў. 15 асобаў, у тым ліку 6 непоўнагадовых, атрымалі параненні. Кіроўцу затрымалі, яму пагражае да 10 гадоў пазбаўлення волі. 11 польскіх святароў рымска-каталіцкай царквы Менска-Магілёўскай архідыяцэзіі могуць выслаць з Беларусі, паведамляе ініцыятыва «Хрысціянская візія». Ксяндзы не атрымалі ўзгаднення апарату паўнаважанага ў справах рэлігіяў і нацыянальнасцяў на працяг рэлігійнай дзейнасці, а некаторыя атрымалі такі дазвол, але на мінімальны тэрмін. Хрысціянская візія паведамляе, што цяпер мітрапаліт Менска-Магілёўскі арцыбіскуп Юзаф Станеўскі звярнуўся да Александра Лукашэнкі з просьбаю падоўжыць дазвол на служэнне гэтых святароў у Беларусі. Пры гэтым як мінімум адзін святар мусіць пакінуць нашу краіну ўжо найбліжэйшымі днямі. Гэта манах з ордэну дамініканцаў Раман Шульц, які з 2007 года служыў у Беларусі. Амаль 15 гадоў ён быў адміністратарам парафіі святога Казіміра і святой Ядзвігі ў Магілёве. Найстарэйшы будынак Бабруйску бясплатна аддалі бізнэсоўцу з атачэння Лукашэнкі. Руіны былога езуіцкага касцёлу 18 стагоддзя перайшлі ва ўласнасць кампаніі, звязанай з падсанкцыйным алігархам Александрам Зайцавым. Унікальны помнік віленскага барока пуставаў спачатку 2000-х. Перажыў пажары, а летась там абрынулася сцяна сакрыстыі. Паводле дамовы з гарвыканкамам новы гаспадар абавязаны аднавіць барочны помнік да восені 2028 года, інакш заплаціць вялікую няўстойку. Мінкульт ужо даў дазвол на рэканструкцыю са змяненнем прызначэння аб'екту. Сам Зайцаў, якога называюць гаманцом рэжыму, некалькі гадоў таму прыняў каталіцтва, шчодра ахвяруе на касцёлы і нават стаўся рыцарам папскага ордэну. У Гомельскім раёне падчас работаў у намыванні пяску на дне ракі Сош выявілі буйныя залежы моранага дуба. Тысячагоддзі таму на гэтым месцы расла дуброва, але калі рака змяніла рэчышча і падмыла бераг, магутныя дрэвы апынуліся пад вадою. Каманда спецыялістаў і аквалангістаў знайшла на глыбіні да 10 метраў дзясяткі буйных ствалоў. Паводле ацэнак экспертаў, большасць дрэваў праляжала на дне каля 2000 гадоў, а ўзрост найстарэйшага дасягае 6000 гадоў. За тысячагоддзі без доступу паветра дуб прайшоў натуральную мінералізацыю і зрабіўся трывалым як камень. Цяпер унікальны матэрыял чакае ад 1 до 5 гадоў павольнай сушкі, пасля чаго найлепшыя фрагменты ператворацца ў эксклюзіўныя вырабы. Дарожна-транспартавыя здарэнні з удзелам матацыклаў «Хонда». Паводле папярэдняй інфармацыі ДАІ, у абодвух выпадках вінаватымі сталіся іншыя кіроўцы. Гэтак на аўтадарозе М1 у Смалявіцкім раёне 71-гадовы кіроўца «Опель» пры пачатку руху з узбочыны надумаў выканаць манеўр развароту праз 2 паласы ў забароненым для гэтага месцы. У выніку ягоны легкавік сутыкнуўся з матацыклам «Хонда», за стырном якога сядзеў 33-гадовы кіроўца. Матацыкліста шпіталізавалі. А вось у Менску 60-гадовы кіроўца «Лады» падчас руху заднім ходам на паркоўцы каля будынку на вуліцы Налібоцкай здзейсніў наезд на другі матацыкл «Хонда». Яго 35-гадовага кіроўцу даставілі ў шпіталь для абследавання. 18-гадовы гарадзенскі блогер Міхаіл Драгун стаўся бацькам, перабываючы за кратамі. Пра нараджэнне дачкі Агаты паведаміла ягоная 38-гадовая партнёрка, таксама блогерка Евгения Тарасенко. Яна апублікавала архіўнае відэа, на якім паведамляе Міхаілу аб цяжарнасці. Нет. Я тебе клянусь. Я тебе клянусь, нет. Ты мамой клянешься? Мама, клянусь. Ты... Ну, я сейчас буду плакать, но нет.
Цяжарнасць жанчына хавала ад падпісчыкаў амаль да самых родаў. Паводле ейных словаў, дзіця пара планавала загадзя, прычым ініцыятарам нараджэння дзіцяці быў менавіта Міхаіл. Сёлета ў ліпені драгуна судзілі на 1,5 года калоніі за махінацыі з дабрачынным зборам. Пад выглядам дапамогі цяжкахвораму хлопчыку блогеры сабралі 1,5 мільёна рублёў, але большую частку сумы патрацілі на ўласнае шыкоўнае жыццё. 15 жніўня ў фінале прэстыжнага шахматнага турніру eSports World Cup у Парыжы 19-гадовы беларускі гросмайстар Дзяніс Лазавік згуляў з лідарам сусветнага рэйтынгу і чэмпіёнам свету нарвежцам Магнусам Карлсенам. На шляху да вызначальнага двубою Лазавік здабыў сенсацыйныя перамогі над топавымі гросмайстрамі Надарбекам Абдусатаравым і Хікару Накамурам. А вось у фінале скласці канкурэнцыю Карлсену беларус не здолеў, ён саступіў у 2 сетах. Зрэшты, нанесці паразу Карлсену на хаду ўсяго турніру не здолеў ніхто. Дзяніс Лазавік за выхад у фінал заравіў прызавыя ў памеры $190 000 США. На чэмпіянаце Еўропы па лёгкай атлетыцы былыя беларускія спартоўкі заваявалі адразу 2 ўзнагароды для зборнай Польшчы. Скакуха ў вышыню Марыя Жодзік здабыла срэбра. Яна з першай спробы ўзяла планку на адзнацы 1,95 сантыметраў і саступіла толькі ўкраінцы Яраславе Магучых. Яшчэ адну ўзнагароду ў польскую скарбонку прынесла бягуха Крысціна Ціманоўская. У складзе квартэта ў эстафеце 4 па 100 метраў яна прыйшла да фінішу 3-й і сталася ўладальніцаю бронзы. Для Ціманоўскай гэта першы подыум на турніры такога рангу з 2019 года, які пацвердзіў высокі клас спартоўкі. Абедзве атлеткі былі вымушаны змяніць спартовае грамадзянства. Ціманоўская атрымала польскі пашпарт пасля спробы гвалтоўнага вывозу з Алімпіяды ў Токіа, а Жодзік пераехала ў Польшчу пасля пачатку вайны ў 2022 годзе, каб пазбегнуць міжнароднага бану і працягваць кар'еру на сусветным узроўні. Міністэрства надзвычайных сітуацыяў паказала відэа знішчэння будынку ў паселішчы Асвея Верхнядзвінскага раёну. Будынак неназванага прызначэння быў выведзены з эксплуатацыі. Глядзім без каментара. На гэтым усё. Калі хочаце распаўсюду незалежнай інфармацыі, пастаўце лайк гэтаму выданню ў YouTube. Аднак найперш паклапаціцеся пра ўласную лічбавую бяспеку. Вынікі тыдня падвядзем у эфіры нядзельнай студыі Белсат, пачатак о 19 гадзіне па Менску. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.